Казочки з Альтаночки. Вітаю вас, мої зернятки! З вами знову Смешка і час казки. Кітяня. Жило у одним море кітяня. І не просто кітяня, ні-ні. Яно марила абавязкова зрабіць штосьці дзівоснае. Ну, каб потым пра яго казалі: «Ах, якое цудоўнае, якое слаўнае кіцяня жыве ў нас у моры». І што толькі яно не рабіла дзеля таго, каб праславіцца. Нават станавілася на хвост і крочыла так па хвалях, як той акрабат у цырку. Аднак ні старых марскіх ільвоў, ні дэльфінаў, нікога гэта не здзіўляла. Яны толькі круцілі галовамі і казалі: «Ну, што зробіш? Кіцяня яшчэ зусім малое, пасталее і не будзе сябе так паводзіць». А кіцяня у адказ на такія размовы яшчэ больш злавалася. І вось аднойчы яно вырашыла зрабіць што-небудзь ужо зусім дзіўнае. Надзьмула жывот і раптам паляцела ў неба. Адразу яно, канешне, спужалася, але, паразважаўшы, сказала сабе: «Ну, цяперыка все абавязкова здзівяцца». І сапраўды, у хуткім часе, калі кіцяня ляцела над нейкім горадам, па-над нейкім домам на балкон выйшаў хлопчык. Ён надзьмуў шчокі і закрычаў: «Ах, ах, які цуд!» Так бы, мабыць, і крычаў весь дзень. Але тут на балконе з'явіўся яго дзядуля. Ён зірнуў на кіцяня і сказаў ціха: «Нічога дзіўнага, мой хлопчык, гэта ж дырыжабль. Гадоў 70 назад, праўда, здзіўляліся. Але цяперыка ж ёсць самалёты, ракеты. Сёння ён проста састарэлы цуд». Састарэлы цуд? Састарэлы цуд? Пасля гэтага засталося толькі адно – ніколі больш не лётаць. І кіцяня плюхнулася на нейкую паляну. Так яно і ляжала там сярод травы. Уздыхала, сапела. А маленькія жабяняткі, жадаючы супакоіць яго і развесяліць, скокалі навокал. Але кіцяня ўздыхала і сапела ўсё грамчэй. «Што з табой?» – запытаўся маленькі трусік у кіцяняці. «Можа, у цябе насмарк?» «Які насмарк?» – узлавалася кіцяня. «Гора ў мяне. Я збіраўся ўсіх здзівіць, а што атрымалася? Састарэлы цуд, дырыжабль». «Ну ладно, не засмучайся. Я табе дапамагу», – паабяцаў трусік. «Калі ты дырыжабль, табе патрэбны кошык.
Але сёння мы не будзем катаць у ім людзей. Сёння ён патрэбны для іншых мэтаў. Так казаў трусік кіцяняці днём. А позна ўвечары над ціхім горадам зноў з'явіўся дырыжабль. Ён праляцеў над плошчамі і вуліцамі, ды воблакам павіс над домам, дзе жыў хлопчык. Потым асцярожна спусціў яму на балкон кошык лясных ягад. Аднак хлопчык ужо спаў. Але гэта ўсё, і дырыжабль, і кошык, убачыў дзядуля. І вельмі здзівіўся. Вядома ж, ён вельмі старамодны, гэты дырыжабль, але ён такі добры. І гэта цуд. І тут у небе ўпершыню усміхнулася кіцяня. Яно зразумела, самы лепшы цуд – гэта добрае сэрца. Канец. Гэта былі казачкі. Казачкі з альтаначкі. А я развітваюся з вамі. Да новых казачных сустрэч!